Прывітанне ўсім слухачам праекта «100 казак». Мяне завуць Дар'я Пушко, я мастацтвазнаўца. Зараз я жыву ў Маскве, але нарадзілася я ў Мінску. І таму сёння я з вялікай радасцю звярнуся да беларускай мовы, каб прачытаць для вас казку, якую я люблю з самага дзяцінства. Русалка. На граным тыдні, вядома, русалкі забаўляюцца. Скачуць у лесе, людзей пужаюць, на бярэзінах качаюцца і гукаюць: гу-та-та, гу-ля-ля. Адзін мужык працаваў на полі каля лесу, акурат на граным тыдні, і паставіў барану ў бярэзніку. Дык русалка злезла з бярэзіны ды з бараной пачала гуляцца. Гулялася, ды ушчамілася, і ніяк. Цягае барану, а адчапіцца не можа. Прыходзіць мужыка, яна ўжо сядзіць. Вызваліў ён яе з бараны, прывёў у свой двор. Яна чыстая, прыгожая, прадзе добра. Дык засталася на цэлы год у яго служыць. І што яна ела? Як гачкі выставяць з печы, дык яна пара нахапаецца ротам, тым і сытая. І ўсё яе добра выходзіла. Усякую працу адзін раз пакажы, болей не трэба. І прала, і ткала, і жывёлу даглядала, і ў печы тапіла ўсё. Толькі не казала зусім нічога, маўчала. Так яна служыла год, а тады зноў прыйшоў граны тыдзень. Тут русалка і загаварыла. Час ісці, кажа, госці мае ўжо прыехалі. Сказала так, заскакала і ў лес.